Я дитя царя. Кодекс канонічнага права з ксяндзом Дмітрыем Пухальскім. Пахвалёны Езус Христос, паважаныя радыёслухачы і ютуб-гледачы. Будзем лічыць, што зноў распачаліся рэгулярныя, спадзяемся так. Бо тут былі прычыны самыя розныя. Рэгулярныя выпускі Кодекса кананічнага права з ксяндзом Дмітрыем Пухальскім, канцлерам курыі Мінска-Магілёўскай архідыяцэзіі, канонікам Мінска-Магілёўскага кафедральнага капітула, пробашчам парафіі Мінская кафедральная капітула. Мінскі он у нас называется? Пробашчам, значыць, парафіі наражэння Найсвяцейшай Панны Марыі ў Заслаўі і проста добрым чалавекам. Ксёндз Дмітрый, вельмі рады бачыць вас зноў у студыі. Я таксама ўсіх рады бачыць, пахвалёны Езус Христос. Сапраўды, мы вельмі даўно не бачыліся, тут розныя прычыны былі на гэтага. Змяняецца штосьці ў жыцці касцёла, ў жыцці пасобных святароў. Але спадзяюся, што наша спатканне ў студыі Радыё Марыя будуць працягвацца. Так, будзем спадзявацца. І, уласна кажучы, за гэты час адбыліся самыя розныя змены, у тым ліку і ў касцёле, у царкве, на ўзроўні кіравання, і самыя розныя пытанні да нас прыходзілі і на Радыё Марыя, і да мяне асабіста, упэўненыя да вас людзі прыходзілі з пытаннямі. І, магчыма, гэты выпуск мы прысвецім адказам на некаторыя пералік пытанняў, якія ёсць. Агучваць людзей, якія задаюць іх, не будзем з самых розных прычын эзотычных, бо гэта не мае вялікага значэння, але спадзяемся, усе яны нас паслухаюць. Калі ласка, дашліце гэты выпуск тым, хто цікавіцца кананічным правам на ютубе. Итак, первое питание у нас такое, на русской мове пришло. Говорят, есть грехи, которые автоматически отлучают от церкви. Я точно слышал, что это аборт. Какие еще грехи отлучают от церкви, кроме аборта? Пытанне такое, сапраўды, даволі вялікае. Гэта тэма, па сутнасці, ўсёй 6 кнігі кананічнага права, якая называецца «Санкцыі ў працэсе», «Санкцыі ў касцёле». Першае, што трэба сказаць і усвядоміць сабе ясна і адназначна, ад касцёла нікога адлучыць нельга. У прынцыпе. Чаму? Таму што ў касцёл можна ўвайсці, і ў касцёл уваходзіцца праз сакрамент хросту, і гэты сакрамент пакідае на чалавеку печатку незмываемую, то есть печатка, якую нельга знішчыць нічым, ніякім парашком, рознымі, хаця якія добрыя парашкі цяпер не рэкламуюць, нічым у чалавека гэтую печатку знішчыць нельга, і таму праз гэта чалавека ніякім чынам з касцёла выключыць нельга. Так, у касцёле ёсць пэўныя санкцыі, якія пазбаўляюць чалавека пэўных дабротаў. Могуць пазбавіць прыняцця сакраментаў, прыняцця сакраменталій, могуць пазбавіць нейкіх іншых дабротаў у касцёле. Гэта ёсць. Вось гэта тэма 6 кнігі Кодекса кананічнага права, якая называецца «Санкцыі ў касцёле». Я бы хотел додать, что тут ён акцентаваў спадар на слове «автоматически». Напэўна, гаворка вядзецца пра экскамуніку, як яно, сэдлята... Лята сентэнцыя называецца, да. Я зараз да гэта, можа, пару слоў скажу яшчэ, каб трошкі ведаць, дзе мы знаходзімся. Сапраўды, пытанне вельмі кораценька, скажу. То ёсць у жыцці чалавека грахі, якія мы здзяйсняем, з якіх мы спавядаемся, гэта, скажем так, матэрыя маральнай тэалогіі. То есть грахі цяжкія, лёгкія, штодзённыя і так далей. Чым яны адрозніваюцца, это ўжо пытанне да маралістаў. Але акрамя грахоў у касцёле таксама ёсць злачынствы. То есть это штосьці, як мы разумеем, штосьці намнога большае, чым проста грэх. То есть гэта, напэўна, там я зноў-такі не буду ўваходзіць у падрабязнасці 6 кнігі, але нават кожны чалавек больш-менш разумее, у чым розніца граху ад злачынства. Дык некаторыя злачынствы, за здзяйсненне некаторых злачынстваў ёсць тое, што наш слухач назваў аўтаматычнае адлучэнне ад цэркві, он назваў. То есть аўтаматычнае адно з пакаранняў, якія людзі часта называюць адлучэнне ад цэркві, з'яўляецца экскамуніка. Это значит отлучение от причастия, по-русски. По сутнасці, да, отлучение от причастия, то есть, але у, скажем, поўным разуменні гэтага слова, гэтага пакарання, калі чалавек экскамунікаваны, яму забараняецца прымаць сакраменты, забараняецца таксама удзяляць сакраменты, забараняецца прымаць таксама сакраменталіі, любыя.
Вось. Там выключэнне ёсць небяспека смерці, гэтак далей. Ёсць цэлая працэдура, як это ўсё здымаецца. Вось ёсць некаторыя злачынствы, скажем так, пакаранне, за якіх можа зняць толькі апостальская сталіца або толькі святы айцец, нават не такія рэчы ёсць. Вось. Але такіх рэчаў сапраўды вельмі немнога. Вось, і я думаю, што ў большасці жыцці хрысціян яны не сустракаюцца, а тут быў успомнены аборт. Што датычыць аборта, то сапраўды яшчэ да 2016 года адным з такіх злачынстваў, значыць злачынства засталося, толькі змянілася трошкі практыка адпускання ад граху, адным з такіх злачынстваў быў аборт. То есть за аборт у кодексе кананічнага права прадугледжана не толькі пакаранне, скажем, на форум сакраменту споведзі. То есть это не толькі грэх, але гэта яшчэ злачынства. Злачынства забойства ненароджанага нявіннага дзіцяці. Вось і за гэтае злачынства таксама у касцёле было пакаранне, якое называлася экскамуніка. Толькі яна не была зарэзервирована, конечно, апостольскай сталіцы, яна была зарэзервирована звычайнай уладзе ардынарыя. То есть, па сутнасці, любы біскуп у сакраменце пакаяння мог адпусціць гэты, значит, отпустить грех и снять покарание, якое з ім звязана. Понятно, что на жаль, гэтага даволі много было, что кожны біскуп не мог гэта рабіць. То есть мог, але ён бы толькі займаўся, што спавяданнем людзей, якія здзейснілі такі грех. Таму ёсць у дыцэзіях пасады каноніка пенітэнцыярыя, які займаецца такімі справамі. І больш таго, у вельмі многіх, не хочу сказаць, ва ўсіх дыяцэзіях свету біскупы заўсёды давалі такія паўнамоцтвы менавіта для гэтага граху нейкай групе святароў. Да, напрыклад, кожнаму провашчу. Да, напрыклад, святарам, якія пратуюць у санктуарыях. Напрыклад, дазвол такі быў адпусканне такіх грахоў падчас рэкалекцыі, да, напрыклад, падчас святых місій. Напрыклад, такі грэх мог адпусціць святар там старэйшы за 10-15 год святарства і так далее. То есть па абставінах было. Яшчэ я чуў, што нібыта айцы з убогіх ордэнаў маглі адпускаць. Гэта зноў-такі трэба глядзець на тыя прывілеі, якія яны маюць. Ясна. Да, бо гэта было, потом пасля гэта некаторыя былі скасаваны, гэта трэба вельмі уважліва глядзець, вельмі важныя гэтай справы. Але пасля году міласэрнасці, які быў, скажем так, уведзены папам Францішкам, які быў цэлебраваны з ініцыятывы папа Францішка з 2016 года, вось гэты грэх аборту на сённяшні дзень можа адпусціць кожны святар. Так, гэта застаецца грахом, гэта застаецца злачынствам, за гэта ёсць, фармальна экскамуніка. Тут юрысты кананічна трошкі неадназначны ў сваіх ацэнках, таму што той дакумент быў напісаны, як напісаны. Вось, але тым не менш. Вынік такі, да, што на сённяшні дзень кожны святар, які мае паўнамоцтва на споведь, які мае дазвол на споведь, бо нагадваю, што толькі ласкі пасвячэння не хапае для таго, каб адпускаць грахі, патрэбны ж дазвол ардынарыі. Вось, але той кожны святар, які можа спавядаць, які гэты дазвол мае, можа таксама адпускаць грэх аборту. Але экскамуніка застаецца, значыць, груба кажучы, я не ведаю, шкаплерах такая жанчына не накладзе, пакуль не паспавядаецца. Па сутнасці так. Чалавек знаходзіцца ў гэтым пакаранні. А якія яшчэ грахі, калі так хутка пералічыць па пунктах? Ересь, апастазія, схізма, напрыклад, такія рэчы, такія стандартныя, якія таксама з якімі звязаны экскамуніка, зарэзервіраваная біскупу на месцы. Таксама, напрыклад, калі, скажам, фізічны прымус у адносінах да біскупа. Да, то есть это, не знаю, разбой, там, выкраданне, там, нейкае нанесенне фізічных нейкіх шкодаў біскупу, то есть асобе, якая мае біскупскае пасвячэнне, за гэта ёсць для светскага чалавека інтэрдыкт, для духоўнай асобы суспенса. Это таксама віды касцёльных пакаранняў, цэнзуры, якія, адрозніваюцца трошкі, але, можа, цяпер не будзем казаць, чым яны адрозніваюцца. Перашкода да фізічнага перамяшчэння біскупа адносіцца да гэтых катэгорый? Тут ужо трэба, каб суд касцёльны вырашыў. Ясна. Альбо ардынарый, які будзем займацца. Адна справа, калі чалавеку збраніць спакою выйсці, наконт гэта, наколькі гэта, понятно, што сітуацыі могуць вельмі розныя быць. З больш паважных рэчаў, якія зарэзервіраваны апостальскай сталіцы, гэта здрада таямніцы споведзі, напрыклад, для святара. Гэта
тое, што называецца святатацтва адносін да эўхарыстычных постацей, то есть выкраданне эўхарыстычных постацей, да, захоўванне іх у мэтах такіх святатацкіх, да, каб дзесьці прадаць, каб штось з імі зрабіць, такія рэчы. Тут таксама могуць быць свецкія людзі. Гэта, напрыклад, гэта прымус для святароў, зноў такі прымус у рамах сакраменту споведзі да учынення граху супраць шостай запаведзі самім сабой, напрыклад, да, то есть чалавека, калі святар прымушае кагосьці да такого граху. Вось, гэта для біскупаў таксама удзяленне біскупскай сакры, біскупскага пасвячэння без дазволу апостальскай сталіцы. О, гэта якраз выпадак Лефевра, дарэчы. Так, гэта выпадак арцыбіскупа Лефевра. То есть, кажу, такія рэчы, якія па сутнасці часта не здараюцца. Сапраўды гэта адзінкавыя выпадкі, вось, але ёсць яшчэ цэлая група, бо ёсць яшчэ такі дакумент, Motu proprio Sacramentorum Sanctitatis Tutela. Першая рэдакцыя была, здаецца, 2005 годзе пры Яна Паўла, другая была пры Бенедикте XVI. Вось, і там ёсць намнога больш гэтых злачынстваў, з якімі ўжо не звязаных з камуніка, там ёсць нейкія іншыя пакаранні, там павінны працэсы праводзіцца. Туды адносіцца і падслухоўванне, напрыклад, споведзі, да? Бо тут экскамуніка, кодэкс гаворыць, хто непасрэдна здраджвае таямніцу споведзі, экскамуніка, то есть лята сентэнцыя, то, што мы казалі, аўтаматычная, няма іншых магчымасцей. Але з сакраментаў споведзі могуць быць звязаны іншыя грахі. То есть хтосьці можа спавядаць, не будучы святаром, напрыклад. Хтосьці можа падслухоўваць матэрыял сакраменту споведзі, хтосьці распаўсюджваць, там і гэтак далей. То есть ёсць там цэлы, скажем, набор. Ці ёсць пераклад на беларускую мову, можа быць, ці рускую? Гэта Motu proprio, скажем, я прыватна рабіў яго для семінарыстаў, бо зараз выкладаў эту 6-ю кнігу для семінарыстаў. Было бы цікава пачытаць, напэўна. Там ёсць, значыць, 5 рэчаў звязаных, 5 злачынстваў звязаных з сакраментам Эўхарыстыі, 6 звязаных з сакраментаў пакаяння, пасля пасвячэння жанчын асобна ідзе, і 2 звязаны з грахі супраць, скажем так, маралі нормаў. Гэта першае, гэта для духоўных асобаў, да, здзяйсненне граху супраць шостай запаведзі з асобай, якая не дасягнула 18 года жыцця. Да, то есть то, што называецца педафіліяй, хаця не ў кожнай дзяржаве гэта называецца педафіліяй, таму што у многіх дзяржавах эта граніца меншая, 16 гадоў часта, касцёл да 18 гадоў. Калі здарылася штосьці такое злачынства з асобай маладзейшай за 18 год жыцця, у касцёле это злачынства, якое разглядае Кангрэгацыя навукі веры. І захоўванне парнаграфічных матэрыялаў, там нейкія захоўванне, прадажа з асобамі, не дасягнуўшымі 14 года жыцця. Вот это 2, якія найбольш такія, скажем так, цяжкія злачынствы. Гэтым займаецца Кангрэгацыя навукі веры, Кангрэгацыя веравучэння. Вось. Гэта такое вельмі коротенько казаць пра пакаранне, бо тут, кажу, это вся 6-я кніга. Але на адказ, в прынцыпе, спадар атрымаў пытанне, за што ёсць экскамуніка лята сентэнцыю. Другое пытанне. Як даказаць хрост, калі ніякіх дакументаў аб ім не засталося? Тут ёсць некалькі варыянтаў. Першае, калі чалавек памятае аб гэтым хросце, то есть калі яго хрысцілі ўжо такім узросце, калі ён можа штосьці памятаць, і другая сітуацыя, калі нічога не памятае, то есть калі яго хрысцілі як малога дзіцятка. У такой сітуацыі першае, калі няма ніякіх дакументаў, калі няма ніякіх сведкаў, вось, але чалавек сам гатоў прысягнуць, што я памятаю, як мяне хрысцілі, то ў касцёла няма падставы яму не верыць. Калі чалавек прысягае, гаворыць такія рэчы, да, я памятаю, штосьці было, там бацюшка ці святар прыйшоў, там ці я хадзіў у касцёл, мяне там вадзічкай палілі, штосьці. Калі ён гэта памятае, да, то гэта дастаткова. Вось калі сітуацыя чалавека гэтага не памятае, кодэкс заахвочвае правесці ўсе магчымыя даследаванні, якія толькі могуць быць. Да, напрыклад, калі ў сям'і было, там, не ведаю, там многа дзяцей, сям'я пабожная была, там, дзесьці ў пабожных раёнах жыла, то есть, і яму казалі, што ён быў ахрышчаны, хаця і дакументаў няма, праўдападобна быў. Да, то есть, дапусціць, конечно, каб пабожнай сям'і дзіця было не пахрышчанае, нават у тыя часы даволі цяжка. Вось, калі ёсць сітуацыя, што пасля правядзення ўсіх даследаванняў, невядома,
Понятна, гэтую тэму вельмі часта ў сем'ях не размаўлялі, асабліва калі сем'і не былі вельмі рэлігійнымі. Можа, дзесьці хтосьці пахрысціў, можа, бабуля дзесьці там занесла ў касцёл, у царкву, ці нейкі святар быў, ці сама пахрысціла, але пра гэта ніколі нічога не казалася. Ёсць такая рэч, як умоўны хрост. Калі ты не ахрышчаны, хрышчу Так, цябе. так. Але гэта трэба рабіць вельмі асцярожна пасля таго, як праведзены ўсе гэтыя такія, чыста разумна па-чалавечы, што мы можам зрабіць. Да? То есть нельга, конечно, святару так, што ой, дакументаў няма, ўсё, перапрашаю, пашоў вон. Да? Напэўна, не. Паглядзець, што мы можам зрабіць. Да. Можам якасць нейкім чынам даказаць гэта, паглядзець, то есть можа суседзі ведаюць памяць. То есть такія, наколькі што можам зрабіць, то можам зрабіць. Як не, тады ўжо удзяляем сакрамент хросту умоўна. Трэцяе пытанне датычыць сакраменту шлюбу. Ёсць такія, і адпаведна еўхарыстыі у спалучэнні з ім. Ёсць такія сітуацыі, калі у нашай дзяржаве гэта даволі тыпова, бо мелі перыяд пераследу рэлігійнага ў савецкія часы. І вось сітуацыя. Сітуацыя з рэальнага жыцця. Жанчына жанатая з мужчынам. Дэ-факту. Яны жанатыя, бо мела месца некаторая, скажем так, прысяга на вернасць, хай перад дзяржаўнымі органамі, яны не разведзеныя, але гэты шлюб, ён мае натуральны характар, ён не мае ніякага сакраментальнага характару, то бок сакраменту шлюбу не было. І гэта жанчына, яна вельмі пабожная і кажа свайму мужу, што давай абвянчаемся. А ён з нейкіх там прычын, бо ён не каталік, так негатыўна да гэтага ставіцца, хаця яны так жывуць ужо 30 гадоў. І вось гэта жанчына кажа, што яна 20 з нечым гадоў ужо жыве без камуніі, бо лічыць, што яе стан такога натуральнага, скажем так, шлюбу, бо ўсё ж такі, гэта цяжка назваць проста нейкім блудным сажыцельствам, мне падаецца. Хаця, калі я не правы, то выправіце мяне. То вось, што гэтая сітуацыя не дазваляе ёй прыступаць да камуніі. І чалавек жыве 20 з нечым гадоў без камуніі. Дык вось, ёсць жа выпадкі, калі мы маем шлюбы змешаныя, калі мы маем шлюбы з іншаверцамі, напрыклад, з мусульманамі, ці там з нейкімі ідэйнымі атэістамі. Вось ён чалавек выдатны, добры, але што зробіш? Няўжо чалавек не мае права хадзіць да камуніі ў такой сітуацыі? Можа быць, касцёл штосьці зарэзерваваў? Не, ёсць на гэта тут пытанне, сапраўды, дзякую, яно вельмі шырокае. Сітуацыю, якую вы апісалі, яна сапраўды здараецца даволі часта ў нашай рэчаіснасці. Вось, і трэба, напэўна, пастараюся адказаць, скажем так, магчымыя сцэнары развіцця сабыццяў, якія тут могуць быць. Па-першае, то, што мы на тэрміналогія. Можа, для людзей это, скажем так, не зусім важна, але для, скажем так, для праўніка трэба некаторыя рэчы вытлумачыць. Тое, што мы называем натуральным сужэнствам, да, гэта сужэнства двух асобаў неахрышчаных, да, то есть асобы, якія з натуры, да, то есть яны, пан Бог стварыў мужчыну і жанчыну, да, і згодна з Божым правам, згодна з правам натуры, яны заключаюць сужэнскі саюз паводле той магчымасці, у якой яны знаходзяцца, да, то есть яны, як не хрысціяне, то есть мы кажем про людей неохрещенных, понятно, сакрамент принять не могут, одразу отметаем. Да, поэтому любая форма заключения сужэнства, будь то райисполкоме, у ЗАГСе, у сельсавеце у нас, ці было ці это ў іншай краіне перед, не ведаю, якім-нибудь вождем племени, там, дзе яны жывуць, пражываюць, невядома дзе, там, ці старастай вёскі, ці яшчэ невядома дзе. То есть нейкая форма, якая прынята ў тым грамадстве, дзе яны пражываюць, да, то есть калі выказана згода, што самае важнейшае ў сужэнстве, калі выказана згода, я, мужчына, хачу жыць з гэтай жанчынай. Так, планаваць сям'ю, зноў-такі, наколькі гэта прынята ў гэтым асяроддзі, вось, всё, касцёл лічыць гэты саюз натуральным сужэнствам. Так? І з усімі, скажем так, правамі, абавязкамі, якія з яго выцякаюць. Да, ён адзіны, ён непарыўны, да, то яго разрываць нельга. Пасля ўзнікаюць пытанні, калі адзін з іх, скажем так, прымае сакрамент хросту, тут уже можа быць і прывілей святога Паўла, тут уже можа быць сітуацый вельмі многа. Вось, але гэта пытанне тэрмінова першае. Поэтому натуральна, як мы кажам, саюз без сакрамента, людзей неахрышчаных. Але кодекс кананічнага права і навучання касцёла гаворыць, што паміж людзьмі ахрышчанымі не можа быць ніякага іншага саюза, які не быў бы сакраментам. О, як? Так, значыць, гэта можна назваць блудам, ці не? Так, это канон 1055, да, які азначае, што такое сужэнства, да, гэта
запавет, праз які мужчына і жанчына ствараюць паміж сабой супольнасць усяго жыцця, скіраваную па сваім характары для іх дабра і для нараджэння і выхавання дзяцей. І паміж ахрышчанымі гэты саюз узнесены Езусам Христом да годнасці сакраменту. Да, і таму паміж ахрышчаным не можа быць ніякага іншага саюза, які не быў бы сакраментам. Да, то есть поэтому і касцёл заўсёды пра гэта, калі чалавек ахрышчаны, у яго павінен быць сакрамент сужэнства. І цяпер пераходзім да рэчаіснасці. Понятно, касцёл навучае, так павінна быць. Рэчаіснасць у нас ёсць і даволі часта, на жаль, трошкі іншая, якая не заўсёды згодная з навучаннем касцёла. Тую сітуацыю, якую вы апісалі, ёсць жанчына, часцей за ўсё жанчына, скажем, Бог гэты пабожны, да, то есть чалавек, які ходзіў у касцёл, які пакутуе з таго, што не можа на працягу многіх гадоў прымаць, паступаць да сакраментаў, да споведь, да святая камунія. Вось. Ну і умоўна, скажем, Бог мужчынскі. Да, так возьмем для прыкладу, хаця бываеце наадварот, ну але каб ужо не больш канкрэтна было ясна сказана, да, які, ну скажем так, не хоча заключыць сакраментальнага сужэнства ў касцёле па розных прычынах. Як вы кажаце, можа быць там добрым чалавекам, але атэістам, і ні за што ён у касцёл не пойдзець, і ўсё яму блага становіцца там, і штосьці. Вось, альбо прадстаўнік, напрыклад, тут іншыя рэлігіі ёсць пытанне іншае, тут павінна быць дыспенсія яшчэ ад рознай рэлігіі. Ну, у канкрэтным прыкладу той бок з'яўляецца, ну, з так званай праваслаўнай царквы. Ну, это не важна, ці ахрышчана. Спачатку скажу наогул, як сітуацыя выглядае, пасля яшчэ дробязі, якія датычаць менавіта, ці это чалавек ахрышчаны, ці гэта не ахрышчаны, ці это атэіст. Але наогул, як дзейнічае, скажем так, схема. Да? То есть гэтыя людзі распісаліся ў ЗАГСе, скажем так, много гадоў таму назад, не ведаю, 10 малавата, 20, 30, 40 гадоў таму назад, вось, можа, гэта было ў нейкім, скажем, нават не ў Беларусі, дзесьці далёка, можа, ў Сібіры, глыбока, ідзе там быў сельсавет, распісаліся, вось, што было? Згода была выказана. Што самае найважнейшае? То есть неважно дзе, згода была выказана перад, хай будзе працаўнік сельсавета, сакратар сельсавета, напрыклад. Гэта згода, другая сітуацыя, трывае да сённяшняга дня. То есть гэтыя людзі жывуць разам. Яны выхавалі дзяцей, можа, іх ужо ёсць унукі, там уже як пан Бог даў, кожнай сям'і па-свойму бывае. Да? Дык вось, у такой сітуацыі ёсць такая рэч, як конвалідацыя матрымоніі, да? То есть валідацыю слова робіць сапраўдным, да, то есть штосьці робіць для того, каб гэта сужэнства сталася сапраўдным. Ёсць две рэчы. Конвалідацыя сімплекс, то есть, значит, простая конвалідацыя. Што это такое? Калі вось людзі так былі далёка ад касцёла, прыехаў святар, вось давайте прыйшоў па каляде, груба кажучы, вось вы не венчаны, давайте павянчаемся. Давайте, вось падгатовілі, павянчаліся, яшчэ раз выказалі згоду, усё добра, сённяшняга дня і ён, і яна, і ходзіць у касцёл, прымаць святую камунію, бо сітуацыя зыходная была такая самая. Яны распісаліся калісьці даўно без сакраменту. Вось. Такая ситуация так само может быть и здараецца даволі часто. То есть взяли, повенчаліся і жывуць. Ім трэба спавядацца за блуд ці не ў данай сітуацыі? Трэба, конечно. В этой ситуации паспавядацца. Вось. Але ёсць сітуацыя, калі адзін з бакоў не хоча. Не хоча. Вось, не і ўсё. І рабіш, што хочаш. Да? Гэта складаная сітуацыя. Гэта складаная сітуацыя. І ў гэтай сітуацыі ёсць іншая скажем так, працэдура, якая называецца санацыё ін радыце. Да, то есть санацию — это оздоровление у корня. Да, то есть оздоровление у корня. Что это такое? Это такая, скажем так, юридичный акт, які здійсняє по просьбе зацікавленої особи, або одной, або, може бути, або одна жанчина звернуться, або разом з мужем звернуться, коли так коротко кажу, до децизіального біскупа, то есть только децизиального біскупа, с такой просьбой. Да? Что вот была такая ситуация, вот один из боков не хочет заключить сакраментальный союз, вот, ну, описываючи всю эту ситуацию, яка есть, и что, якую уладу дае касцёл в этой ситуации децизиальному біскупу. Дае уладу зрабіць гэта санацыю ін радыць. То есть, тое сужэнства, якое было заключана 30 гадоў назад, 40 гадоў назад, не ведаю колькі, ён, біскуп сваёй уладай
вяртае кананічнае наступства ад моманту заключэння сужэнства. То есть ён дае дыспенсу той перашкоды, якая была тады, а де перашкода была недахоп кананічнай формы, бо згода выказана была, не было святара. І то есть ён дае як бы недобрае слово заднім числом дыспенсу ад кананічнай формы. Бо сёння сітуацыя таксама можа быць існаваць. Пазнаёміцца хлопец з дзяўчынай, хлопец скажа: я цябе люблю, хачу жыць, але ў касцёл нагой не ступіць у касцёл. Ну, конечно. Так, можа быць такое. І ў такой сітуацыі дзяўчына можа звярнуцца да біскупа, і ён дасць дыспенсу ад кананічнай формы, і тады сужэнства, якое яны заключаць там у ЗАГСе, яно будзе сапраўднае і кананічнае. Нам трэба тут падкрэсліць, што гэта павінна быць сапраўды вельмі такая моцная шаноўная прычына, што гэта ніяк не замяняе нармальнай сітуацыі, нармальны шлюб. Абсалютна, конечно. Бо вянчайцеся, калі вы каталікі. Так, абавязак ёсць толькі вось. Так вось біскуп дае як бы ту дыспенсу заднім числом, да, то есть што і вяртае усе кананічныя наступствы сужэнства вось таго моманту, калі яно было заключана. І няма патрэбы як бы наново выказваць згоду. Толькі для гэтага біскуп павінен мець упэўненасць, што згода трывае. Да, што сужэнству, права кажа, не пагражае развод. Канешне, 100% гаранту ніхто не дасць, што сужэнству не пагражае развод. Ну, але у нас у Беларусі прынята такая тэрмін 10 гадоў. Калі ўжо 10 гадоў жывуць разам, ну, то ўжо можна даваць санацыю ранення. І пасля гэтай санацыі яны могуць жыць як муж з жонкай ва ўсіх сэнсах, і яна можа прыступаць да камуніі. То есть, там чаму? Таму што тое сужэнства, якое было заключана, якое не было сакраментальным, біскуп як бы дае дыспенсу ад усіх перашкодаў, якія, магчыма, там былі, і таксама перашкода рознай рэлігіі, таму тут можа быць і мусульманіны, яшчэ невядома хто, да? І таксама як бы гэтае сужэнства становіцца сакраментальным. Да, то есть лічыцца, што яны павенчаныя. Для аднаго боку толькі? Для дваіх. То бок, калі ён раптам навернецца? Так, конечно, для дваіх бокаў. То есть сужэнства лічыцца сакраментальным. Ім не трэба ўжо рабіць сакрамент шлюбу, калі адбудзецца навяртанне? Не, конечно, бо тут трэба, гэта сужэнства ўжо лічыцца сакраментальным. Тут вельмі важна разумець, бо я таксама, можа, не до конца свядомы быў, некалькі гадоў таму назад спаткаў жанчыну, якая сказала, што напісала там до конца, можа, не ведаючы, што учыніла, там пробаш пасаветаў, прыйшлі, напісалі штось, жанчына не ведала до конца, што яна зрабіла. То есть сказала: мне біскуп дазволіў да камуніі прыступаць. І сталася так, што гэты муж першы памёр, з якім яна была. Так, іх шлюбу няма. Так, но але яна сышлася з другім. Не беручы сакраменту сужэнства, кажа: мне біскуп дазволіў прыступаць. Я з тым таксама не вянчалася, мне біскуп дазволіў так. То есть тут трэба разумець, біскуп не дазваляе прымаць святую камунію, будучы ў граху, каб это мець яснае ўсведамленне, бо часамі просто такая сітуацыя здарылася, нават не падумаць пра гэта не. Ніхто на зямлі не мае такой улады. Так, ну понятно. Але людзі могуць падумаць, што біскуп дазволіў мне прыступаць да святой камуніі, хаця і не венчаная. Ды калі адзін муж памёр, як другі ёсць, дык я і з другім тое самае магу рабіць. Не. Біскуп не дазволіў прыступаць у стане граху да камуніі, толькі ён вашае сужэнства, якое не было сакраментальным, касцёл дае яму такую ўладу, прызнаў яго сакраментальным. Да, і поэтому наша шаноўная слухачка, калі ёсць такая сітуацыя ёсць, няхай звернецца да свайго пробашча. А пробаш неяк звяжа з курыяй і з біскупам? Пробаш павінен ведаць, як звычайны пробаш павінен ведаць, як гэта робіцца. Там тры, скажам, грубо кажучы, паперкі, якія трэба выканаць. Там ёсць просьба ад гэтага чалавека, характарыстыка пробашча і ксеракопія пасведчання аб шлюбе дзяржаўным. Усё. І гэтыя паперы, копія тых паперы, папер высылаюцца ў курыю. Вось, дыцызіяльны біскуп, у нас пакуль яго няма, але біскуп Казімір мае такія паўнамоцтвы возле таго, каб зрабіць эту санацыю. Вось і чалавек зможа прыступаць да сакраменту. Выдатна. Вы прыгадалі біскупа Казіміра, бо якраз з ім звязанае наша новае пытанне. Пытанне носіць, такі чыста тэарэтычны, юрыдычны характар, бо практычных наступстваў можна уявіць сітуацыю, каб штосьці адбылося, але наўрад ці. Вось мітрапаліт падаў, былы дакладней мітрапаліт, як яго цяпер мы называем ганаровы мітрапаліт, Тадеуш Кандрусевіч падаў прашэнне аб адстаўцы 3 студзеня, і яно там было адразу ж прынята. Тэхналогіі дапамагаюць рабіць гэта хутка. І быў прызначаны адразу ж апостольскім адміністратарам у перыяд садаваканты біскуп Казімір Велікаселец, ордэ прэдыкаторум, наколькі я памятаю, так? І ён, значыць, нібыта так все адбылося, і все разумелі сітуацыю так, што вось Тадеуш Кандрусевіч сыходзіць, Казімір Велікаселец прыходзіць,
праўда, прыходзіць як апостальскі адміністратар. Але некалькі літаральна дзён таму адбылася урачыстая працэдура заступлення Казіміра Велікасельца на пасаду. Ну, перад калегіяй кансультанта была зачытана папская... Гэта була ці як гэта форма? Апостальскі ліст. Апостальскі ліст, так. Усё гэта было так прыгожанька зроблена. І некаторыя людзі выказваюць здагадку, што ну, проста ці магла быць такая сітуацыя, што да ўрачыстага зачытвання перад калегіяй кансультантаў апостальскага ліста ў нас не было біскупаў увогуле. Што і ўжо мітрапаліт быў у адстаўцы, але і Казімір Велікаселец яшчэ не заступіў. Ну, значыць, права гаворыць такую рэч, да? Біскуп, які кіруе дыяцэзіяй, перастае выконваць свае абавязкі, адразу як яго адстаўка, як падаць просьбу аб адстаўцы, як адстаўка будзе прынята. Значыць, мітрапаліт, не мітрапаліт, ну, прабачце, я пазвышся свайго мітрапалітам, Тадеуш Кандрусевіч не мітрапаліт з 3 студзеня. З 12 гадзін рымскага часу, калі было пра гэта пададзена, і адразу апостальская сталіца прызначыла апостальскага адміністратара. І вось тут гэта ёсць час такі, калі гэты апостальскі адміністратар павінен атрымаць гэты ліст апостальскі і прадставіць яго ў курыю. Ну вось, сёння гэта робіцца, можа быць, на працягу некалькіх хвілін. Вось. Ну, разумела, усе мы людзі, скажем, тут пару дзён гэтых. Ну, я б не чапляўся да гэтага, тут, што зусім ніякага біскупа не было. Ўсё ж такі адстаўка папам была прынята. Бо заўсёды так есть, на любой пасадзе, кагосьці кого-то прызначаюць. Вось, ну, понятно, пакуль, грубо кажучы, чемоданы свае спакоя, пакуль сабярэцца пры некалькі дзён мінае. А так ці часта бывае. Я вось паглядзеў, калі ў нас, дарэчы, была заснавана значыць, у архідыяцэзіі Маці Божай з цэнтру ў Маскве, напрыклад, быў перыяд, што Тадеуш Кандрусевіч якраз пераехаў у Беларусь, а Павла Пеца яшчэ не заступіў. І вось перыяд таксама, калі ён быў прызначаны на адну дату, а інгрэс і разам з ім біскупскае пасвячэнне было ў другую дату. Такая ж самая сітуацыя. Тут трошкі іншая сітуацыя. Чаму? Пры пераносе біскупа з кафедры на кафедру, і ён працягвае на старой кафедры выконваць абавязкі адміністратара. Да інгрэса. Да інгрэсу. Тут як бы ўжо згодна з правам такая працэдура ёсць. Да. Тада быў з архідыяцэзіі ў Маскве арцыбіскуп прызначаны на мінскую кафедру, і пакуль адбыўся інгрэс з біскупскае пасвячэнне, там інгрэсу разам было, арцыбіскупа Паўла, ён фармальна быў апостальскім адміністратарам той дыяцэзіі. Так ёсць, але гэта пры пераносе біскупа з адной кафедры на другую. Пры пераходзе біскупа на пенсію такога няма. Окей. Цікава. А ключавым момантам у нашай сітуацыі з'яўляецца атрыманне ліста ў курыі ці менавіта зачытванне ўрачыстае перад калегіяй кансультантаў? Значыць так, гэта па сутнасці гэта атрыманне ліста біскупам Казімірам як гэты момант, калі ён, скажем так, даведаўся, што ён стаў апостальскім адміністратарам. З гэтай хвіліны апостальскі адміністратар. Ён павінен адразу паняцце ў праве адразу, ну як адразу. Атрымаў у 10 вечара, што ўжо ляцець калегію кансультантаў сабіраць у 10 вечара там ці што. Ну вось поэтому гэта вось некалькі дзён такое, ніхто да гэта звычайна не чапляецца, перапрашаю за слова, вось как бы, ну, то есть гэтай працэдуры трэба выканаць, яны былі выкананы. Карацей, будзем лічыць гэта такім юрыдычным фармальным казусам не прапісаным. Калі, напэўна, у дыяцэзіі глобальна лепш нічога не змяняецца. Нет, так кажуць, наогул, пакуль ёсць, пакуль няма у дыяцэзіі дыцэзіяльнага біскупа і права гаворыць адміністратару, ну, не належыць нічога змяняць глобальна. Поэтому і ніякія, так скажем так, такія праблемы, ну, калі б штосьці, якое рашэнне трэба было прыняць глобальна, я думаю, там бы ўжо біскуп... Дзякую шчыра. Ну, гэта такое кананічнае права для людзей, скажем так, якія цікавяцца чыста тэорыяй права агульнай. А прыйшло толькі што пытанне да нас ад слухачоў, які слухаюць нас наўпрост зараз. А Тадеуш Кандрусевіч будзе зараз пра якой дыяцэзіі і за што ён будзе адказны? Ну, Тадеуш Кандрусевіч, калі кажучы трохі свецкай мовай, трохі касцёльнай мовай, ён перайшоў на пенсію, стаў пенсіянерам. Так, я думаю, это слово для кожнага нашага слухача зразумела. То есть, што значыць пенсіянерам? Пенсіянерам ад чаго? Ён перастаў выконваць абавязкі арцыбіскупа мітрапаліта Мінска-Магілёўскага. То есть, ён не кіруе дыяцэзіяй, ён не прызначае пробашчаў, ён не адкрывае парафіі, ён не візіціруе парафіі, ён, то есть, не выконвае тыя абавязкі, якія павінен выконваць арцыбіскуп мітрапаліт Мінска-Магілёўскі. Але разам з тым ён застаўся біскупам. Застаўся святаром, застаўся біскупам. То есть, ён цэлебруе святыя імшы.
удзяляе сакраманты, тыя сакраманты, якія як біскуп можа удзяляць усе разам з пасвячэннем і з канфірмацыяй. Вось понятно, што удзельнічае ў нейкіх тут ужо справа дамоўленасці, калі хтосьці запытаецца аб нечым. Вось цяпер многія справы, калі ёсць і біскуп Казімір, і арцыбіскуп, і працягвае жыць у Курыі таксама. Вось понятно, што некаторыя справы вырашаюць разам, бо патрэбен і вопыт этого чалавека, вельмі багаты вопыт арцыбіскупа, мы ведаем у розных галінах жыцця. Скажем так, яму не забаронена кансультаваць біскупа Казіміра. Абсолютно не. Окей. Але человек переходит на пенсию, понятно, что может быть, что дякую Богу, его доброе здоровье, то есть он может здесь поехать, пойти, то есть это... Але можна сказаць, што біскупу Казіміру забаронена эксплуатаваць яго, правда? Эксплуатаваць такое слово недоброе. Ну, я не ведаю, якое слово падабраць. Так. Понятно, что, як два біскупы, напэўна, дамовяцца. Не, ну гэта так, але тут такі юрыдычны бок, што... То есть понятно, что адказнасць, скажем, за дыяцэзію сёння нясе біскуп Казімір. Да, уже з кім кансультуецца, якім чынам арцыбіскуп там дапамагае яму, это ўжо. Так, дзякую шчыра. А у нас ёсць яшчэ пытанне. У нас сёння дзень пытанняў такі. Значыць, далей у нас ідуць пытанні да такой тэмы даволі так вострай. Яна была разглядалася з самых розных бакоў. Самыя розныя тэорыі вакол гэтай тэмы ішлі, чаму так зрабіў святы Отец, як адбылося і што ўвогуле адбылося. Гаворка ідзе пра дазвол на жаночае калітат, я так скажу, бо тут з тэрмінамі таксама закапацца можна. Жаночае калітат і жаночы электарат. І вось адразу, якія ідуць пытанні. Іх вельмі шмат. Ну, значыць, першае пытанне. Прыйшло такое. Чаму ў Беларусі не пашырана ставіць мужчын, толькі пра мужчын, лектарамі і акалітамі па-за семінарыямі? Нема такой неабходнасці. Але там, так. Потому што касцёл заўсёды, як бы это можа так дзіўна не гучала, нават сакрамент пасвячэння удзяляе тады, калі ёсць такая неабходнасць. Груба кажучы, да, калі б, ну я так зусім перахожу на тэарэтычную сітуацыю, калі б біскуп сказаў, што мне больш святароў не патрэбна, ён бы не свяціў. Нават пусть хтось 5 семінарый закончыць. Да? Таксама на сённяшні дзень сітуацыя такая, што няма патрэбы, ну калі мы кажам акаліты або надзвычайныя распарадчыкі святой камуніі, на сённяшні дзень такой патрэбы ў нас няма. У нас ёсць дадатковая колькасць святароў, таксама д'яканаў, якія ўдзяляюць святую камунію, і таксама лектараў, якія чытаюць святое пісанне. І ў сувязі з гэтым спадар, які цікавіцца правам, задаў другое пытанне да вас асабіста, бо тут проста напісана. Наколькі канцлер бачыць сэнсу ў такім пасвячэнні ўвогуле, калі большасць функцый і так можна выконваць без фармальнага пастаўлення ў гэтыя малодшыя чыны? Ну, я таксама не знаю, это пасвячэнне, бо это ўсё ж таки не пасвячэнне, это благаслаўленне. Ну так, хіратэсія, это ж называецца. Так, ось. Сапраўды, я трошкі заўсёды гэта пытанне цікавіла, што ў семінарыі, вось, наколькі гэта вось неабходна ўсё, бо, напрыклад, я трошкі іду сюда, вучыўся ў Польшчы, і там ёсць это пастаўленне ў акаліты, у лектары, і многія міністранты, будучы на парафіі, яны там ужо прысутныя, таксама на парафіі прыязджаў біскуп, устанавліваў іх лектарамі, пасля яны ішлі ў семінарыю, і зноў на трэцім курсе іх устанавлівалі лектарамі. Пытанне, ці той самы электарат, ці не той самы электарат? Ці той самы акалітат, ці не той самы акалітат? Чакайце, іх двойчы ставілі? Так. А гэта ж, ну... Той самы біскуп, тая самая малітва. Я прамаўчу. Я таксама прамаўчу і много гадоў маўчу, таму ж дакладнага адказу на гэтае пытанне знайсці мне пасля гэта вельмі цяжка. Ну, але, скажем так, калі б у нас былі нейкія трыдэнцкія абшчыны, якіх у нас кананічных няма, пакуль што будзем спадзявацца, з'явіцца калі-небудзь, то там гэта даволі канкрэтна, бо там ёсць канкрэтная функцыя, якая нераздзельная пасвячэнне. Нішчае пасвячэнне, так званае. А тут вогуле з гэтымі малодшымі чынамі неяк незразумела. Так, і гэта, мне здаецца, адна з такіх пытанняў, якія яшчэ не дапрацаваныя. Павел VI, напэўна, штосьці пачаў, але не дапрацаваў. Так, гэта не дапрацаванае, таму на пытанне, наколькі трэба, таксама з тым пытаннем, калі далей чуваю, пойдуць пытанні, да, чаму жанчыны могуць, не могуць чытаць, чаму на жанчыну устанавліваць, не устанавліваць. Ну, мне здаецца, што ўсё ж такі і так на імшы, святой імшы, вельмі добра, калі чытанне чытае не святар, то есть калі кожны выконвае сваю функцыю. Недобрым з'яўляецца, калі ксёндз усё робіць.
потому что чытанне павінен чытаць лектар, псальм павінен спяваць псальміста. І ўжо калі зусім нікога няма, да святар адзін зробіць. Але заўсёды павінен хтосьці быць. Таму пытанне, ці это мужчына, жанчына, устаноўленыя, не устаноўленыя. А нам толькі што пытанне прыслалі троху рэтраспектыўна да тэмы Тадэўша Кандрусевіча і Казіміра Велікасельца. Хто будзе дапамагаць Антонію Дзем'янку, калі біскуп Казімір будзе апостальскім адміністратарам? Ну, біскуп Казімір астаўся дапаможным біскупам пільскай дыяцэзіі. Застаўся Таксама гэта нельга забываць. Так у папскім дакуменце, у апостальскім лісце так напісана. Вось, ну, неяк будуць спраўляцца. Но біскуп Казімір, напэўна, то есть ён будзе выконваць абавязкі адміністратара, як напісана, паўтаруся, у апостальскім лісце, да моманту інгрэсу новага арцыбіскупа. І гэта не забаронена, адначасова быць дапаможным, бо папа так сказаў. Так. Бо раней я так разумеў, што як толькі ты стаў адміністратарам, ты перастаў быць дапаможным. Залежыць ад таго, што напісана ў апостальскай лісце. Ой, шкада, што вы такія дакументы, калі шчыра, не публікуеце. Ну, это было, але ўсё-такі дакумент прыватны. Окей, няма праблем. Прыватны дакумент. Ясна. А мы вяртаемся да жанчын нашых любімых. Значыць, ідуць цяпер іншыя пытанні. А што ўвогуле уключае ў сябе паслуга лектарату і акалітату? Калі жанчына ці дзяўчына чытае падчас імшы чытання або малітву верных, ці выконвае яна паслугу лектарату? Калі так, то атрымліваецца, што да нядаўняга дазволу папы дзяўчына рабіла гэта беззаконна? Пытанне. Я прачытаю на гэта, каб адказаць, прачытаю канон 230. Старую версію, ну і зараз адразу новую. Да. Тут старая версія светскія мужчыны, новая версія проста светскія. Вереляйцы памянялі зноў на проста ляйцы. На ляйцы, да. Дасягнуўшы таго ўзросту і валодаючы тымі дадзенымі, якія вызначаны дэкрэтам канферэнцыі біскупаў, пасля здзяйснення прадпісана літургічнага абраду могуць прызначацца на пастаяннае служэнне лектара або акаліта. Аднак прызначэнне на гэтае служэнне не дае ім права да ўтрымання або ўзнагароджання з боку касцёла. Это першы параграф. То есть могуць быць настала прызначаныя, да, згодна з рашэннем канферэнцыі біскупаў, дэкрэтам, калі выконваюць усе там умовы і так далей. Другі параграф. Вернікі, тут ужо нічога не памянялася, памянялася толькі першы параграф. То есть тут ужо і мужчыны, і жанчыны. Могуць быць часова вызначаны для выканання падчас літургічных дзеянняў функцыі лектара. Таксама ўсе вернікі, згодна з прадпісаннямі права, могуць выконваць заданні каментатара, кантара і іншых. І трэці параграф. Там, дзе існуе патрэба касцёла, пры недахопе святароў светскія вернікі, нават не будучы лектарамі і акалітамі, могуць выконваць некаторыя іх абавязкі, ажыццяўляць служэнне слова, праводзіць літургічныя малітвы, удзяляць хрост і раздзяляць святую камунію згодна з прадпісаннямі права. Вось калі я не памыляюся, было ў 90-х тлумачэнне камісіі па тлумачэнні кананічнага права, якое казала, што жанчыны могуць гэта выконваць, але не могуць быць афіцыйна пастаўлены. А цяпер выходзіць, могуць быць пастаўлены. Ну, па сутнасці, гэта, кажу, розніца. Нам, можа, цяжка слухачам з Беларусі, это цяжка, бо у нас гэтага няма. Я за час вучобы 3 гады ў Італіі, не скажу, да гэта прызвычаіўся, мяне заўсёды трошкі харобіла. Это вельмі моцна, калі жанчыне давалі мне зрабіць выстаўленне свяцейшага сакраменту, калі прыходзілася амаль што вырываць пана Езуса з рук жанчын. Але тым не менш, гэта рэчаіснасць касцёла. Падабаецца нам гэта. Ну, у многіх краінах Еўропы, на жаль, ці не на жаль, не буду ацэньваць, гэта так ёсць. Ну, тут трэба аддаць пашану нашаму касцёлу. Можа быць, слухачы, якія не цікавяцца сусветнай сітуацыяй у касцёле, не ведаюць, але беларускі касцёл, касцёл у Беларусі, з'яўляецца адным з самых, так сказаць, артадаксальных і кансерватыўных у свеце. І гэта трэба цаніць. І між іншым так, і мы зараз хіба што магчыма адзіная краіна Еўропы, дзе ідзе святая камунія ў вусны, а не ў рукі. Таму цаніце гэта, калі ласка. Тады другое пытанне задаюць, якую падрыхтоўку праходзяць кандыдаты ў лектары і акалітаты? І ці абавязаны будуць жанчыны цяпер праходзіць яе, калі захочуць такую паслугу выконваць? Скажем так, калі мы глядзім на сітуацыю Беларусі, тое, што я на пачатку сказаў, у нас сёння няма патрэбы ў гэтых лектарах і акалітах, таму падрыхтоўкі такой няма. Так. Да? Ну, але калі глядзім на тую самую Польшчу ці Італію, дзе гэта ёсць, у Польшчы так званы курсы лектара. То есть, напрыклад, згодна, это ўсё робіцца згодна з рашэннем канферэнцыі біскупаў. Як канферэнцыя біскупу пастановіць, але, напэўна, павінен быць нейкі час фармацыі.
Калі гэта лектары, часцей за ўсё так званы лектарскі курс на працягу, мне здаецца, 2 гадоў. Понятно, што не кожны дзень, там нейкія нядзелі, там некалькі разоў у год, не знаю, 5, 6, 7 сустракаюцца. Вывучаюць, канешне, кандыдаты некаторыя рэчы з літургікі, справа кананічнага святога пісання, то есть такія рэчы падставовыя. Вось, ну і пасля адбываецца ўрачысты абрад у прысутнасці біскупа, ну, які чытае над тымі мужчынамі, цяпер жанчынамі будуць, так, адпаведную малітву, і такім чынам яны ўстанаўліваюцца лектарамі. Тое самае акаліты або надзвычайныя распарадчыкі. Таксама ёсць пэўны курс для светскіх асобаў. Калі то семінарысты, да, тут для іх таксама ёсць сваё пастаўленне ў лектары, таксама это робіць біскуп у адпаведны час. Мяне калі там устанаўлена святой мшы ў 7 гадзін раніцы, так атрымалася, што трэба было тэрмінова гэта зрабіць, і вось поэтому. Цікава. Але будзем тады падкрэслім для нашых слухачоў, у нас найчасцей людзі, якія ў касцёлах чытаюць святое пісанне і якія, скажем так, свечкі носяць, не магу проста уявіць акаліцкую нейкую функцыю. Не, акаліцкая функцыя, напрыклад, тут больш гаворка ідзе ў папскім дакуменце пра ўдзяленне святой камуніі. Гэта акаліты. Так. Конечно, потому что гэта акаліты, перадусім. Дзякуй Богу, у нас гэта яшчэ святары і дыяканы. Так, поэтому я кажу, у нас няма такой патрэбы. Карацей, Амен. лепей забудзьцеся пра гэты дакумент. Амен. Ну і потым 2 кароткіх пытання. Ці мае права пробач адмовіцца, калі яму хапае міністрантаў ад паслугі жанчын? Конечно. Бо заўсёды трэба разумець, што служэнне свецкіх на гэтых пасадах, асабліва акалітаў, то есть гэта надзвычайныя распарадчыкі, надзвычайныя. То есть калі, напрыклад, пробашч не можа, бо калі нават ёсць парафіі адзін пробашч, паніж цяжка, адзін скажа, што калі каму не ўдзяляе больш, чым хвіліну, то ўжо замнога, ўжо ёсць патрэба, другі можа ўдзяляць 15 хвілін, скажа, нічога я адзін удзялю. Гэта цяжка ацаніць, і думаю, што нейкая канферэнцыя біскупаў зробіць такую дакладную граніцу. То есть, калі менш чым 5 хвілін пробаш удзяляе камуні, то не патрэбен акаліт, калі больш 5 хвілін. Напэўна, это нейкі іншае. Часцей за ўсё это хвароба пробашча, напрыклад. Карацей, не можа чалавек проста ісці, яму цяжкавата і гэтак далей. Груба кажучы, гэта не нейкае права свецкага, гэта прывілей, які надаецца толькі пры пастырскай патрэбе, якую мы, дзякуй Богу, не маю і, спадзяюся, мець не будзем. І апошняе пытанне, досыць правакацыйнае, але мне такое даслалі. Што рабіць жанчыне, якая захацела служыць акаліткай ці лектаркай? Маліцца, напэўна. Маліцца адказ універсальная. Будь паслухмянай касцёлу. Так, вельмі важна быць паслухмянай свайму пробашчу. І касцёлу. Пробашчам па-рознаму можа быць, але касцёл. Так. Ну і трэба яшчэ сказаць, што заўсёды рашэнне святога айца трэба ўспрымаць у глобальнай прызме, якую мы з Беларусі не бачым, не варта яго крытыкаваць. Будзем маліцца, што ніякія злыя асобы ніяк гэтым рашэннем не скарыстаюцца, і нагадваем вам яшчэ раз, што жаночае святарства немагчымае, і ёсць сур'ёзная падстава меркаваць, што святы папа Ян Павел II выказваўся аб гэтым экс-катедра. Але тут яшчэ тэолагі, я так разумею, канчаткова не выказаліся. Але вспомню сёння мой дакумент Сакраменторум Санктitatis Tutela Бенедыкта XVI, дзе ён гаворыць, гэта ўдзяленне сакраменту пасвячэння жанчыне, гэта з'яўляецца злачынствам зарэзерваным кангрэгацыі навукі веры. Вось і ўсё. На гэтым мы з вами развітваемся. Будьце паслухмяны свайму касцёлу, нашаму агульнаму і сваім пробашчам. З Богам, паважаныя радыёслухачы, ютуб-гледачы, спадзяемся сустрэцца з вами, праз тыдзень, напэўна. З Богам. Вы слухалі перадачу «Кодекс кананічнага права» з ксяндзом